Шэкспір з трагедыі «Гамлет». Маналогі Гамлета. Маналог першы. О, растаўчы б крутое цела гэта, разбіць ушчэнт, рассыпаць, як расу. Чаму нам забаронена спрадвечным дарога самагубства? Божа, Божа! Якім пустым і нудным і нікчэмным здаецца мне парадак свету. Дрэнь, брыдота, гэта дзікі сад, які расце ў корань, плодзіць пустазелле і толькі. Каб да гэтага дайсці, 2 месяцы, як ён памёр. Не, меней. Не будзе двух. Такі кароль выдатны, Гіперыон. А гэта хто? Сатыр. А як любіў ён маці! Нават ветру не дазваляў ён твар яе абвеяць. Ці варта ўспамінаць? Зямля і неба. Яна ж яго больш за жыццё кахала, жыла яго каханнем. А праз месяц, падумаць страшна, толькі месяц. Слабасць тваё імя, жанчына. Не паспела стаптаць і чаравікаў, у якіх ішла на могілкі, як Ніабея, заліўшыся слязьмі, а ўжо яна, о неба! Нават неразумны звер даўжэй бы смуткаваў, а ўжо яна выходзіць замуж. За каго? За дзядзьку, за бацькавага брата, што падобен на бацьку, так, як я на Геркулеса. Няпоўны месяц. Не паспела раз'есці вочы соль фальшывых слёз, як замужам. Што за паскудны спрыт? Хутчэй валіцца на нячысты ложак. Не будзе з гэтага добра. Не будзе. Прыціхні, сэрца, анямей, язык.